Вітаю, шановні сябры! Сённяшні герой нашай гісторыі «Зямля под белымі крыламі» – это кніга эсэ Владзіміра Караткевіча, якая пісалася для замежнікаў, але вельмі актуальная для беларусаў. В прынцыпе, Владзімір Караткевіч ён зрабіў два выданні. Першае для украінцаў у 1972 годзе, а другое для беларусаў у 1977 годзе. Кніжка вельмі цікавая, змястоўная, і трэба сказаць, што яна разлічана на падлеткаў. У прынцыпе, Караткевіч так і звяртаецца ў шэрагу месцаў гэта выдання да падлеткаў, да тых людзей, якія ў старэйшых класах ці якія ўжо выбіраюць свой жыццёвы шлях, каб выбраць тую ці іншую прафесію. І менавіта у кіеўскім выданні 1972 году там пазначана яшчэ такая назва «Зямля под белымі крыламі» і ўнізе стаіць «Мая Беларусь». В прынцыпе, гэта кніжка пра Беларусь вачыма Караткевіча. Вачыма чалавека, які безмерна яе любіў, вачыма чалавека, які паказаў яе дзівоснасць і хараство цэламу пакаленню і нават некалькім пакаленняў беларусаў. І гэта кніга пачынаецца такімі вельмі натхняльнымі словамі. Владзімір Караткевіч піша: «Зараз вясна над усёй нашай краінай, наставіўшы белыя ветразі крылаў, планіруюць буслы». Такі загаловак быў таму, што сапраўды Беларусь яна звязана з бусламі. Владзімір Караткевіч пісаў, што ёсць, напрыклад, і дацкія буслы, апетыя Андэрсенам, але за ўсходняй мяжой Беларусі, акрамя сярэдняй Азіі, яны фактычна не сустракаюцца. І вось такая цікавая прыродная акалічнасць. І буслы сапраўды з'яўляюцца сімваламі Беларусі. І менавіта так у прыродзе закладзена Господам Богом, што за ўсходняй мяжой Беларусі вось буслоў практычна не сустракаецца. Вось это падкрэслівае Караткевіч. Вось такі сімвал з'явіўся у назве ягонай кнігі эсэ, пра якую мы сёння гаворым. Беларусь для яго гэта зямля под белымі крыламі. На самом пачатку ён акрэслівае месца Беларусі ў свеце. Ён апісвае тое, што Беларусь яна мяжуе з Польшчай, Літвой, Латвіяй, Расеяй, Украінай. Ён апісвае, што Беларусь яна большая за Партугалію, Балгарыю, Чэхаславакію. Ён кажа, што Беларусь па плошчы большая за Галандыю, Бельгію, Люксембург і Данію разам узятыя і складае 207,6 тысячаў квадратных кіламетраў. На момант жыцця Караткевіча ён піша, што паводле перапісу у Беларусі жыве 9 мільёнаў 300 тысяч чалавек. І вельмі цікавую статыстыку прыводзіць. Беларусь гэта фактычна монанацыянальная краіна, таму што 81% у ёй складаюць менавіта беларусы. Таксама ёсць татары, рускія, украінцы, палякі і шэраг іншых нацыянальнасцяў. Вось тут ён цікавы такі момант прыводзіць, што 308 тысячаў прадстаўнікоў іншых народаў, якія жылі на той момант у Беларусі, яны прызналі беларускую мову сваёй роднай, а яшчэ 600 тысячаў прызналі мову, якая знаходзіцца на другім месцы пасля іхнай роднай. Такім чынам, вось вялікая колькасць людзей яна прызнала беларускую мову, гэта амаль што мільён чалавек у той ці іншай ступені прызналі яе роднай. Маецца на ўвазе гэта прадстаўнікі іншых нацыянальнасцяў, якія ці жылі у Беларусі, ці беларусы, якія жылі па-за межамі БССР. Гэта не прадстаўнікі тытульнай нацыі. Владзімір Караткевіч ён вельмі дакладна апісвае прыроду, захапляецца прыродай Беларусі. Вельмі важнай часткай ландшафту Беларусі з'яўляюцца лясы, лясныя масівы. Ён апісвае Белавежскую пушчу, Галібоцкую пушчу. Гісторыя Белавежскай пушчы яго проста захапляльная. І калі нехта нават не быў у Белавежскай пушчы, ніколі не бачыў яе, то пазнаёміўшыся з нарысам Караткевіча, ён проста закахаецца у гэты лясны масіў. Ён піша так, што калі нехта хоча пабачыць шэрвудскі лес часоў Робін Гуда, то едзьце ў Белавежскую пушчу. Ён апісвае свае сустрэчы з зубрамі, увогуле гісторыю зуброў. Таксама падкрэслівае, што некаторыя кажуць, што абрысы Беларусі на мапе яны нагадваюць дубовы лісток. Але я з імі не згодны, піша Караткевіч, таму што для мяне
абрысы Беларусі гэта зубар. Гэта зубар, кароль на Белавежскай пушчы, кароль беларускіх лясоў. Шэраг разоў ён сам бываў у Белавежскай пушчы, сам назіраў за зубрамі. Ён піша, наколькі вось гэта жывёла магутная, спакойная і наколькі яна вытрыманая. І разам з тым у зубры, менавіта як у такой найбольш сімвалічнай жывёле беларускіх лясоў, адлюстроўваецца ў нейкім сэнсе і рысы характару беларуса, ці нават адлюстроўваецца характар беларуса. Ён кажа, што гэты гігант, ён выглядае такім памяркоўным, рахманым, але калі зачапіць яго ці зачапіць ягоных дзяцей, зубранятаў, то ён ператвараецца ў самага небяспечнага і самага спрытнага, самага імклівага звера, які бязлітасны да сваіх ворагаў і супраціўнікаў. Так ён апісвае, што і беларусы, Беларусь, знаходзячыся ў сярэдзіне Еўропы, пасярод гандлёвых шляхоў, яна часта патрапляла ў войнах, была захоплена тымі ці іншымі ворагамі. І вось, кажа, калі іншаземцы прыходзілі, то яны бачылі такого рахманага, спакойнага, памяркоўнага беларуса. Але варта было сутыкнуцца з беларусам у баі, як кожны захопнік разумеў, што гэта вельмі небяспечны вораг. Гэта таксама было і ў час вайны, вось апошняй вайны, калі нацысты захапілі Беларусь. Он кажа, што вельмі шматлікія прадстаўнікі нацысцкай адміністрацыі ці войскаў, яны паплаціліся за такое уяўленне пра беларусаў сваім жыццём. Краткевіч, ён выдатны спецыяліст па ўсіх відах жывёлаў і таксама па раслінах. Нават прывядзем такія звесткі ўжо не з зямлі пад белымі крыламі, але з успамінаў пра яго. Аднойчы ён пазнаёміўся з чэхамі, якія прыехалі ў Савецкі Саюз, і вось там была чэшская дэлегацыя, і ён, пазнаёміўшыся з імі, ён пачаў ім тлумачыць, як тыя ці іншыя расліны яны па-беларуску. І вось гэтыя прадстаўнікі чэшскай дэлегацыі, яны, як пісалі ў сваіх успамінах, яны нават па-чэшску не ведалі, як называюцца тыя ці іншыя расліны, і здзіўляліся энцыклапедычным ведам Караткевіча. А Караткевіч, калі яны не разумелі, конечно, па-беларуску, яны не ведалі назвы гэтых раслінаў, а ён тлумачыў ім па-лацінску, на лаціне. Вось гэтыя лацінскія назвы, якія былі агульныя для ўсёй Еўропы, ім, безумоўна, былі зразумелыя. І вось гэты энцыклапедызм, ён таксама укладзены ў зямлю пад белымі крыламі. Таксама ён апісвае жыццё беларуса. Ён апісвае вёску, ён апісвае горад. Увогуле вёска ў яго апісана на многіх старонках. Ён кажа, што беларуская вёска, яна адрозніваецца і ад украінскай, і ад польскай, і ад расейскай вёскі. Беларуская вёска, яна мае такі вось спецыфічны характар уласна беларускі. І ўвогуле сама Беларусь, беларуская нацыя, яна выйшла менавіта з вёскі. Ён апісвае, што ёсць шэраг рэгіёнаў Беларусі. Ён кажа, ёсць Паазер'е, гэта на поўначы, ёсць Прыпяцкае палессе на поўдні, ёсць Панямонне на захадзе, ёсць усход Беларусі, дзе там Аршанская і Магілёўская раўніна. І вось усе гэтыя рэгіёны, яны маюць сваю спецыфіку. Скажем так, спецыфіка, яна не з'яўляецца такой кардынальнай, але яна мае сваё месца. І таксама не толькі беларуская вёска у побытавым сэнсе, але нават гаворкі беларускай вёскі яны адрозніваюцца. І кажа, што часам, калі нехта з Полатчыны прыедзе ў Давыд-гарадок, напрыклад, ён можа зразумець, што гаворыць трошкі па-іншаму. Аднак усё вось гэта разам складае такую жыватворную крыніцу беларускай мовы. Для Владзіміра Караткевіча Беларусь таксама сімвалізуе такая рэч, як куфар. Вось ён цэлы раздзел ёсць менавіта прысвечаны куфару. Куфар, ён кажа, вось цяпер усё больш і больш яго замяняе шафа, але даўней гэта была проста скарбонка беларускай культуры. Гэта беларуская вышыўка, гэта беларуская вопратка, гэта колеры Беларусі. Жаночае, мужчынскае адзенне, гэта адзенне на нараджэнне дзяцей, дзіцячая вопратка, гэта адзенне да шлюбу і нават да смерці. Калі чалавек ужо сканчвае свой жыццёвы шлях, таксама ёсць асобны раздзел у куфары. Куфар, ён таксама размаляваны звычайна. І ў розных рэгіёнах Беларусі ёсць розныя малюнкі менавіта на самім
куфары. І вось гэта таксама такая паэтызацыя гэтага куфара, яна паказвае такую глыбокую эрудыцыю Владзіміра Краткевіча. Ён, дарэчы, піша, што ён сам наведваў шматлікія рэгіёны Беларусі. Ён піша, што па Беларусі я наведаў фактычна ўсе рэгіёны. Мала дзе ёсць вёсак вялікага памеру з нейкімі такімі адметнасцямі, дзе б я сам асабіста не быў. Ну, не кажучы ўжо пра гарады. Асабліва любіць ён, конечно, сваё Прыдняпроўе. Ён паэтызуе і ў сваіх розных творах, і ў сваіх вершах, але таксама і ў зямлі пад белымі крыламі ён паэтызуе Прыдняпроўе, Аршаншчыну, Магілёўшчыну, вось там, дзе прайшло яго дзяцінства, юнацтва. Ён кажа, што сапраўды ў часе свайго дзяцінства і юнацтва ён бачыў старадаўнія дамы, дзе стаялі там канапы, дзе віселі дываны на сценах, дзе былі куфары і дзе жыла яшчэ лапцюжная шляхта. Піша, што асобныя прадстаўнікі лапцюжнай шляхты. Мы прыгадаем, што зямля пад белымі крыламі гэта 70-е гады 20-го стагоддзя, это савецкі час, але ён піша пра шляхту, ён піша пра тое, што структура беларускага грамадства, яно не проста складаецца з рабочых і сялянаў, але ёсць шляхта, але ёсць прадстаўнікі розных прафесіяў, і што гісторыя Беларусі, яна вельмі разнастайная. Таксама ён звяртае ўвагу на мову беларусаў. Кажа, што мова, яна таксама сведчыць і пра характар. Ён кажа, што на якой бы мове не размаўляў беларус, заўсёды можна яго пазнаць па будове сказа. Ён аддае цалкам сябе у адным удыху і выдыху. Кажа, вось на адным дыханні ён можа сказаць вельмі шмат словаў. Ну, напрыклад, ён кажа, што беларус ніколі не скажа, чым гэта скончыцца, а скажа прыкладна так: дык чым жа ужо вы мне, можа, скажаце, скончыцца гэта, а можа, скажаце вы? І вось гэта менавіта беларуская такая падкрэсленасць у гэтым сказе, павага да суразмоўцы і адначасова са шчодрасцю аддаваных словаў, што кожнае слово вось это мае значэнне. І пры гэтым ён кажа, што безумоўна ёсць каларыт беларускай мовы, дзівоснасць беларускай мовы ў тым, што яна перадае характар беларуса. У гэтым сэнсе вось мова мілагучная, спявучая, але разам з тым можа быць цвёрдая і вострая, як сталь. Ось у яго ёсць некалькі вершаў, прысвечаны беларускай мове. Ось яна кажа, што ось мова адначасова як булатны клінок. І мы памятаем таксама, што словы Бібліі, якія кажуць, што ёсць Слова Божае, ёсць як меч двусечны. Владзімір Краткевіч, ён проста з дасканалай дакладнасцю адлюстроўвае беларускую мову і месца яе ў жыцці беларуса. Беларус гэта вельмі чалавек вытрывалы. Беларус можа зрабіць вельмі шмат. Пра гэта сведчаць розныя гістарычныя дакументы. Владзімір Краткевіч піша: там, дзе другі можа апусціць рукі, беларус будзе цягнуць далей. Іначай у старыя часы чалавек проста не выжыў бы. Сярод гэтых дрымучых лясоў і неабсяжных балот прырода, гісторыя, яна прымушае беларусаў, нас, быць людзьмі вытрывалымі, якія могуць рабіць сваю справу доўгі час, вельмі так якасна і трывала. І гарт той застаўся ў яго, маецца на ўвазе у беларуса, характары навякі. Нездарма яшчэ ў даўніну беларусы лічыліся незаменнымі на такіх цяжкіх работах, як земляныя грабарства і лесасплаўныя. Ды і пазней гэта выяўлялася. Такім чынам характарызуе Владзімір Краткевіч характар беларуса. Разам з тым ёсць вялікі нарыс пра гісторыю Беларусі. Гісторыя Беларусі дзівосная. Гісторыя Беларусі складаная, але адначасова яна вельмі важная. Вельмі важна яе ведаць. Вось, калі кніжку дзяліць на умоўныя дзве часткі, то ў першай частцы гэта апісанне вёскі, гораду, апісанне прыроды, пушчы, поля, апісанне побыту, ежы, нарэшце шмат яго гастранамічных такіх рэцэптаў, то можа там будзе чытаць, то можна просто там гатаваць ежу, як ён рабіў, як ён груцу там апявае, як рабіць розныя стравы з бульбы, што казаў, што безліч страваў ён толькі асабіста ведае і гэтак далей. А другая частка, яна прысвечана беларускім гарадам і беларускай гісторыі. Сталіца Менск, ён кажа, што адзінае вялікае такое занядбанне ў Менску, што мала гістарычных будынкаў засталося. Але разам з тым Менск прыгожы, на той момант ён кажа, это больш за мільён насельніцтва. Гэта вялікая колькасць прамысловых прадпрыемстваў, але разам з тым
Менск ён разрастаецца. Ну, напрыклад, Владзімір Краткевіч прыводзіць такі факт, што Менск ён на той момант быў плошчай 143 квадратныя кіламетры. І калі казаць пра 19 стагоддзе, то ён казаў, ускраіна Менску была там, дзе сёння стаіць паштамт. Таму што вось ён асабіста даследаваў гісторыю паўстання 1863 году. Было запісана ў дакументах так, што кіраўніка менскага паўстання Міхала Цюндзявіцкага расстралялі на ускрайку Менску. А калі лакалізаваць гэта сёння, то дзесьці за будынкам сённяшняга паштамту. Таму ён паказвае, як разрастаўся Менск, якія там адбываліся розныя гістарычныя падзеі. І піша, што 900 гадоў, нагадаем, што ў 1967 годзе сапраўды ў Менску было 900 гадоў, споўнілася і святкавалася 900-годдзе Менска. Ён апісвае тыя падзеі не толькі 20-го стагоддзя, але і раней, якія былі звязаныя з гісторыяй нашай сталіцы. Полацак. Полацак, ён кажа, што гэта не абласны цэнтр, але гэта самы старажытны горад Беларусі. Вось піша, там больш за 1100 гадоў на той момант споўнілася Полацку, што гэта горад Усяслава і Еўфрасіні Полацкай, што гэты горад Францыска Скарыны, наш вось асветніцкі цэнтр. Без Полацку, безумоўна, нельга ўявіць гісторыю Беларусі. Кожны горад ён апісвае, напрыклад, Віцебск піша, што гэта горад майстроў, што вось тысячагоддзя Віцебску святкавалася ў 1974 годзе. Ён апісвае як такую феерію, такі парад эпохаў. Відавочна, там было тэатральнае шэсце дзесьці ў цэнтры гораду, дзе была паказана гісторыя Віцебску ад старажытнасці да сучаснасці. Што гэта горад Марка Шагала, што это горад мастакоў. Краткевіч, ён сам асабіста вельмі любіць Віцебск. Таксама апісвае Магілёў, піша, што магіла льва. У паэме «Купалы» пра Машэку ёсць вось легенда гэта пра заснаванне Магілёва. Ён кажа пра шматлікія магілёўскія паўстанні 17 стагоддзя. Ён апісвае вось гэты вялікі беларускі горад, які паўплываў на ўсю гісторыю Беларусі з такой любоўю і зведаннем гэтага гораду. Пра Гомель ён піша, што гэта горад вось зеляніны, абласны цэнтр Беларусі, які патанае ў зеляніне. Пра Берасць ён піша, што гэта брама рэспублікі, заходняя брама Беларусі. Пра горадню піша, што гэта горад беларускай славы, і меч і слава паднямоння. Апісвае вось Давыда Гарадзенскага, змагання з крыжакамі. Кажа, што горадня гэта горад, у якім засталося найбольш старажытнага, што ён сапраўды вось любіць горадню за вось эту старажытную частку і вельмі часта любіць наведваць горадню. Вось ён апісвае беларускія гарады. Тады пераходзіць менавіта да гістарычнага шляху Беларусі. І на пачатку ён піша, што у прынцыпе ў 19 стагоддзі склалася такая несправядлівая думка пра беларуса. У чым сутнасць на пачатку такой несправядлівай думкі? У тым, што беларус гэта чалавек такі забіты з каўтуном у валасах, чалавек хваравіты, чалавек, які, як ён піша, даведзены да жывёльнага стану, цэлы народ, які нічога не дае вось у сусветную скарбонку культуры. І Владзімір Краткевіч піша, чаму склалася такая несправядлівая думка. І адказвае, таму што да гэтай ідэі прыцягваліся за вушы факты. Ішла барацьба за душы беларусаў. І таму царскія служкі хацелі давесці, што вось, маўляў, да чаго давялі людзей польскія паны. А тыя польскія паны з не меншым запалам даказвалі, што да жывёльнага стану давяла гэты народ царская палітыка і новая дзяржаўная сістэма. Вось такая барацьба за душу беларуса ў 19 стагоддзі паміж польскім панам і царскім самадзяржаўем. І ў выніку і першыя, і другія даказвалі, што беларусы яны такія ні на што не здатныя. Хоць, як паказвае гісторыя таго ж 19 стагоддзя, гэта было не так. І ён гэта ўсё даказваў. На пачатку казаў пра полацкае княства, далей пра Літву і Беларусь, пра Вялікае княства Літоўскае. Ён казаў, што Вялікае княства Літоўскае – это федэратыўная дзяржава, там і літоўцы, і беларусы. Прытым літоўцы яны далі цэнтральную ўладу, і моц, якая атрымалася на літоўскіх войсках, абарона ад манголаў і крыжакоў, але беларусы далі культуру. І часам ён нават апісвае такое, што калі, напрыклад, болгары, яны прыйшлі на землі антаў і склавінаў і далі ім сваё імя,
але дзяржава была славянская, так і вось літоўцы далі імя вялікаму княству літоўскаму, але дзяржава па сутнасці была славянскай. Владимир Караткевич пісаў, што вось сапраўды вялікая была сіла беларускай культуры, і што старабеларуская мова яна панавала на ўсіх узроўнях. Вялікае княства літоўскае, ён фактычна кажа, што гэта была у тым ліку і наша дзяржава. Ну, прынамсі, да уніі. Вось ён кажа, што унія з Польшчай, маецца на ўвазе Крэўская унія, тым больш Люблінская унія, яна трошкі так, можа быць і не трошкі, змяніла гістарычны ход, натуральны гістарычны ход беларускай гісторыі. Таксама ў яго ёсць асобны такі раздзел, прысвечаны беларускім гуманістам. Сённяшняй мовай казаць, то это беларускія рэфарматары. Гэты раздзел напісаны пра Францыска Скарыну, Васіля Цяпінскага, Сымона Буднага, пра Мілета Сматрыцкага, пра тых людзей, якія вось у 16 стагоддзі яны праводзілі рэлігійную рэфармацыю. Асабліва шмат ён піша пра Біблію Скарыны. Ён кажа, што Біблія Скарыны з'явіліся раней за Біблію Лютара. І гэта ў 70-е гады 20-го стагоддзя. Ён кажа, што Лютар толькі выдаў новы запавет 1522 годзе, а Скарына ўжо скончыў выдаваць стары запавет. Лютарава Біблія выйшла ў 1534 годзе, а Скарына закончыў вось свой друк у 1525 годзе. Менавіта пераклад Скарыны і Біблія Скарыны паўплывала на фармаванне беларускай літаратурнай мовы. Тое самае ён пісаў і пра Васіля Цяпінскага. Таксама ён пісаў пра ўплыў, напрыклад, Сімеона Полацкага на расійскую культуру. Напрыклад, Васіля Галіцына. Такі быў Васіль Галіцын, ён у канцы 17 стагоддзя быў адным з прыхільнікаў рэформаў у Расіі. Казаў, што нельга жыць адмежаваўшыся ад усяго свету, нельга жыць закрытымі. І на думку Караткевіча такія словы ў вусны Васіля Галіцына уклаў менавіта Сімеон Полацкі. І далей гэтую думку пераняў расійскі цар Пётр I, які пачаў вестэрнізацыю сваёй зямлі. Асобны раздзел прысвечаны войнам 17 стагоддзя, 18 стагоддзя. Вельмі цікавы момант адзначае Караткевіч. Ён пісаў, што гэта няправільны погляд некаторых вучоных, што Рэч Паспалітая перад падзеламі знаходзілася ў стане смяротна хворай краіны. Наадварот, другая палова 18 стагоддзя стала пачаткам выхаду Рэчы Паспалітай з палітычнага, эканамічнага і духоўнага крызісу, які страшным цяжарам ляжаў на ёй у першую палову стагоддзя. Ну, вот цікавы такі момант. Калі мы паглядзім, то звычайна гістарыяграфіі у савецкай асабліва было, што ўсё гэта было ў заняпадзе, што ўсё у Рэчы Паспалітай развальвалася ў канцы 18 стагоддзя, і таму яна знікла. Караткевіч піша зусім па-іншаму. Ён кажа, што якраз тады былі рэформы, тады стваралася новая сістэма адукацыі, у горадні ўзнікла медычная школа, выраблялася цудоўнае урэцкае налібоцкае шкло, узніклі там выдатныя мануфактуры, у тым ліку па вырабе слуцкіх паясоў. І разам з тым крызіс, які быў закладзены ў папярэдніх стагоддзях, ён кажа, што паколькі вось каталіцкае кіраўніцтва Рэчы Паспалітай яно пачало душыць усе іншыя канфесіі, гэта прывяло да расколу, да глыбокага крызісу, да унутрыпалітычнай барацьбы. Гэтыя ўжо тэндэнцыі не можна было змяніць. І таму Рэч Паспалітая знікла з мапы свету. Асаблівае месца ў яго адведзена Тадэвушу Касцюшку. Ён пісаў, што Тадэвуш Касцюшка нарадзіўся пад Косавам, недалёка ад Слоніма. Дома яго зараз няма. Але дагэтуль высіцца над узгоркавымі палеткамі Мерачоўшчыны старадаўняя таполя, якая памятае яго. Вось менавіта ён сам ездзіў туды, дзе нарадзіўся Тадэвуш Касцюшка. І ён піша, што вось менавіта Тадэвуш Касцюшка, беларускі шляхціц, ён быў чалавекам, які імкнуўся захаваць у тым ці іншым выглядзе старадаўнюю дзяржаўнасць, але гэта ў яго не атрымалася. Тады ён дае ацэнку, што ж змянілася для беларусаў пасля далучэння да расійскай імперіі. І піша, што змянілася мала што, і мала што змянілася да лепшага. Вот ён, напрыклад, характарызуе лад у Рэчы Паспалітай. Калі раней славутыя Сташыц і Калантай, маецца на ўвазе тыя людзі, якія прадстаўлялі ў 4-гадовым сойме Рэчы Паспалітай такое рэфарматарскае крыло, лямантавалі супраць прыгону, выкрывалі памешчыкаў і нічога ім за гэта не было, то вялікі Радзішчаў паплаціўся за сваю кнігу Іллімскім астрогам. Ён піша, што вось расійскай імперіі быў самадзяржаўны лад.
І калі казаць пра становішча Беларусі, то было складана, напрыклад, сялянам, таму што сяляне апынуліся ва ўладзе не толькі сваіх, але яшчэ і расійскіх памешчыкаў. Ён піша, што Кацярына II раздарыла сваім фаварытам дзесяткі тысячаў беларускіх душ. Апроч гэтага была ўведзена рэкрутчына, 25-гадовая служба ў царскім войску. Краткевіч нагадвае, што ў Рэчы Паспалітай сяляне ў войску ўвогуле не служылі. А калі служылі, калі самі добраахвотна ішлі ў войска, то на сойме ім давалася асабістае шляхецтва. У гэтым сэнсе расійскай імперіі была зусім іншая сітуацыя. Паказваў, што адбывалася такая барацьба за свабоду ў межах расійскай імперіі. Ён распавядае пра дзекабрыстаў, якія былі на тэрыторыі Беларусі. Ён распавядае пра філаматаў-філарэтаў. Асабліва шчымлівыя такія гарадкі, што менавіта 19 стагоддзя, калі падымалася новая беларуская інтэлігенцыя, гэта было стагоддзям, калі беларусы адначасова і гублялі сваю эліту. Многія прадстаўнікі Беларусі працавалі на карысць іншых культураў. Вось ён, напрыклад, прыводзіць Адама Міцкевіча. І Адам Міцкевіч, ён казаў на лекцыі ў Калеж де Франс у 1840 годзе, і Краткевіч яго цалкам цытуе. На беларускай мове, якую называюць русінскай альбо літоўска-русінскай, гавораць каля 10 мільёнаў чалавек. Гэта самая багатая і самая чыстая гаворка, якая ўзнікла даўно і цудоўна распрацаваная. У перыяд незалежнасці Літвы вялікія князі карысталіся ёю для сваёй дыпламатычнай перапіскі. Ён казаў, што Міцкевіч ён высока цаніў беларускую мову, але не пісаў на ёй ніводнага беларускага верша. Такім чынам Адам Міцкевіч ён увайшоў у польскую культуру. Ён з групай ці з этнаграфічнай экспедыцыі наведаў вёску Дастоева на беларускім Палесі. Ён кажа, непадалёк ад Янава-Палескага ягоныя калегі нагадалі яму, што вядуць перапіску са сваякамі знакамітага рускага пісьменніка Фёдора Дастаеўскага. І ён тады ўзгадаў, што сапраўды карані Дастаеўскага яны з Беларусі. Таксама ён прыгадвае Ігната Дамейку. Ігнат Дамейка, які стварыў фактычна чылійскую навуку. Ён кажа, там ёсць і фіялка Даменкіяна, і ёсць шэраг мінералаў, якія адкрыў Дамейка. І 4 разы запар выбіраўся рэктарам універсітэту ў Сантьяга, што ён абвешчаны нацыянальным героем Чылі. Але увесь свой талент ён выклаў і прыклаў усе свае лепшыя сілы вельмі далёка ад радзімы. Ён узгадвае таксама Гійома Апалінэра, які быў нашчадкам паўстанца 1863 году Міхала Апалінарія Кастравіцкага. І піша, што вось Гійом Апалінэр, французскі паэт, які выдаў свой зборнік у 1910 годзе, наўрад ці ведаў, што ў гэты час п'еса ягонага стрыечнага брата «Модны шляхцюк» ідзе на беларускіх сцэнах. А «Модны шляхцюк» быў напісаны Казімірам Кастравіцкім ці Карусём Каганцом. Такі быў яго літаратурны псеўданім, які таксама паходзіў вось з роду Кастравіцкіх і даводзіўся стрыечным братам Гійому Апалінэру. Ён пісаў, што сапраўды шматлікія нацыянальнасці і народы яны мелі вялікіх сваіх прадстаўнікоў менавіта народжаных у Беларусі альбо народжаных выхадцамі з Беларусі. І гэта паказвае, наколькі багатая беларуская зямля талентамі, наколькі багатая сваёй культурай. Беларусь пачала адраджацца. І ён кажа, што 19 стагоддзя вось гэты час, калі складвалася беларуская нацыя. Асабліва пасля паўстання 63 году ў другой палове 19 стагоддзя. На пачатку вось такі штуршок далі філаматы і філарэты. Ён пісаў пра польска-беларускага паэта Яна Чачота, пра Яна Баршчэўскага. Там цэлы нарыс у яго ёсць, як Ян Баршчэўскі вандраваў па Беларусі з кійком у руках, як ён хадзіў па корчмах, як ён з плытагонамі сплаўляў плыты па дзвіне, як ён сядзеў у свайго дзядзькі завальні на возеры Нешчарда і стварыў такі беларускі эпас. Шляхціц завальня альбо Беларусь у фантастычных апавяданнях. Баршчэўскі ён не пісаў па-беларуску, але ён адраджаў дух народу, а менавіта з духу народу вынікае і мова, і літаратура, і гісторыя. У другой палове 19 стагоддзя беларуская мова, беларуская кніга, як пісаў Краткевіч, былі пад забаронай. Беларусь вымушана маўчала. Але, нягледзячы на гэта, з'яўляліся людзі, якія дзеля чыстай навукі
пачалі даследаваць беларускую мову. Ён узгадвае акадэміка Карскага, Александра Сершпутоўскага, Паўла Шэйна, Еўдакімя Раманова і іншых, якія збіралі беларускі фальклор. Ён узгадвае Івана Насовіча, які склаў першы беларускі слоўнік, і хоць напісаў там, што гэта слоўнік наречыя, але 30 000 выразаў беларускіх выйшлі акадэмічным выданням. Ён піша, што паступова назапашваецца веда пра Беларусь. І вось квінтэсэнцыяй гэтай веды стала з'яўленне беларускага паэта Францішка Багушевіча. І вось з'яўленне Францішка Багушевіча гэта стала маніфестацыяй беларускай нацыянальнай свядомасці, беларускай нацыянальнай тоеснасці, маніфестацыяй таго, на што здольная беларуская мова, паказ яе энергіі, паказ яе сілы, якая здольная абудзіць народ. Вось ёсць цэлая біяграфія Францішка Багушевіча. Далей надыходзіць наш аніўскі перыяд, калі з'яўляецца Янка Купала, Якуб Колас, калі Максім Богданович, калі з'яўляецца беларускі тэатр Ігната Буйніцкага. І вось гэта ўжо Беларусь нараджаецца, адраджаецца яе культура, мова, і можна толькі падзівіцца, як за кароткі перыяд узнікла беларуская нацыя, беларускі народ, пісаў Уладзімір Караткевіч. Для яго гэта было такім, ён піша, такі як цуд, таму што ён прыводзіў такі беларускі апокрыф другой паловы 19 стагоддзя. Апокрыф гэта нейкі там твор ананімны. Ён прыводзіў, у якім гаварылася: «Ісціна кажу вам, шчаслівы, хто мае ў дамах сваіх кнігу славесы сваімі. І ісцінна яшчэ тое, што хто мае, не цэніць, а хто не мае, точыць кроў сваю за слова адзінае». Казаў, што вельмі важны момант – это з'яўленне беларускіх кніжак. Увогуле, чым больш беларускіх кніжак, тым мацнейшая Беларусь, тым мацнейшы народ, тым больш ён трывалы ў веках. Владзімір Караткевіч, ён запрашае сваіх суразмоўцаў падарожнічаць па Беларусі. Ён кажа, што ёсць шмат гераічных людзей. Ён апісвае там і падзеі рэвалюцыі 17-го году, і падзеі вайны другой сусветнай, і падзеі ў заходняй Беларусі, вызваленчую барацьбу ў заходняй Беларусі, і паказвае адбудову пасля вайны, якая была, калі гарады ляжалі ў руінах, калі вёскі ляжалі ў руінах. І разам з тым ён фокусуецца на такой старадаўняй гісторыі. Звяртаецца да старшакласнікаў, што вы ніколі не зразумееце Беларусі, калі вы самі сваімі нагамі не паходзіце па яе палетках, па яе дарогах. Што гэта надзвычай важны момант, вось такія пешыя падарожжы. Ён прыводзіць там шэраг некалькіх такіх сведчанняў, сустрэчаў са знакамітымі людзьмі, сустрэчаў з простымі людзьмі, у якіх натуральная сакавітая мова проста цячэ з вуснаў. Сустрэча з тымі людзьмі, якія могуць расказаць вельмі шмат. І «Зямля пад белымі крыламі», канешне, з'яўляецца адным з такіх гімнаў нашай краіне, гімнаў Беларусі. Вось такі падзагаловак «Мая Беларусь» для Караткевіча гэта было вельмі важным, таму што ён хацеў паказаць Беларусь найперш замежнікам, але пасля ён зразумеў, што і самім беларусам трэба бачыць Беларусь. І вось такі вобраз, такі сімвал, што з птушынага палёту, як быццам зверху Беларусь асабліва прыгожая. Таксама можна сказаць, што метафара погляду Бога на Беларусь, на хараство нашай гісторыі, у якой ёсць усё, і трагічнае, і велічнае, ёсць і, як піша Караткевіч, і здраднікі, героі. Але самы важны момант – гэта тое, што Беларусь ёсць, што Беларусь адбылася. І ён цытуе Янку Купалу, што заняла свой пачэсны пасад між народамі. І ў гэтым сэнсе, як заўсёды, выяўляецца караткевічаўскі такі гістарычны аптымізм. Таму натхняю прачытаць гэту кнігу, прайсціся па тых мясцінах, якія апісаныя Караткевічам. І вось «Зямля пад белымі крыламі» яна дапаможа лепш спазнаць Беларусь, лепш спазнаць саміх сябе. Дзякуй за ўвагу.